блочь таланты, чтобы нельзя... Прывітанне сябры. Здаецца, гэта час вельмі добры, каб пачаць здымаць новы влог. У нас за апошні тыдзень ці два вельмі рэдка было сонейка, а сёння зараз дакладна оно з'яўляецца. І з'явіўся і настрой пачаць здымаць новы вложик. Мне здаецца, што я пачала пажынаць плады, так скажем, з сваёй YouTube дзейнасці. Таму што я пераглядаю свае відэа. Учора я пераглядала відэа з перыяда жыцця ў Гданьску, і мяне акуталі такія цёплыя пачуцці. Гэта так прыемна, што мінулае выклікае ў цябе нейкія добрыя ўспаміны, цёплыя пачуцці, а не ты ўспамінаеш пра гэта як пра нейкі злы час, ад якога ты кудысьці бяжаў. Ёсць такая прыемная настальгія, і вельмі хочацца паехаць у Гданьск, пагуляць каля мора. Вось, схадзіць у нейкія месцы, у якіх мы любілі шпацыраваць. Такі рамантычны ў мяне настрой на гэтыя справы. Вельмі моцна прабіла маю настальгію крык чаек, які ў мяне на кожным відэа з Гданьску дзесьці там на фоне аруць чайкі. І гэта неверагодна, гэта класна. І для мяне цяпер гэта вельмі прыемны горад, які я вельмі добра ведаю, і нават не толькі Гданьск, а проста Труймяста дастаткова добра ведаю. Шмат дзе мы там былі, часта гулялі і на роварах каталіся. Проста мне падабаецца мець нейкія месцы на нашай планеце, куды мне прыемна прыязджаць, і месцы, якія я вельмі добра ведаю. Вось, Труймяста гэта адно з іх, і хацелася б яго як-небудзь адведаць. I got it. Thank you for clarification. I will check all information you sent to me in the chat. Yeah, so... Yeah. No, we covered all my questions. Bye. Так, у мяне амаль што заканчваецца працоўны дзень. У мяне была ідэя зняць влог за тыдзень, здымаць кожны дзень. І я думала, што гэта добрая ідэя, і што з гэтага нешта атрымаецца, але сёння ўжо што? Серада, і учора я нічога не здымала, і сёння я амаль што нічога не здымала, таму што дні маі напоўнены нейкімі такімі нецікавымі бытавымі рэчамі. Я бегаю па банках, а заўтра, дарэчы, іду на канцэрт. А так, што здымаць? Думка ў галаве многа. Хочацца паскардзіцца трохі. Але я не буду. Пакуль была на мітынгу, думаю аб тым, што мне ўжо надышоў як бы той час, калі мне трэба пачынаць падцягваць свае мовы. І я думаю пра мовы таксама ў кантэксце канала, YouTube-канала, таму што я размаўляю на беларускай мове тут, і я турбуюся за тое, што я не развіваю мову беларускую. Я чалавек, які вельмі паважае мовы, і мне здаецца, што калі ты размаўляеш на нейкай мове, ты проста павінен імкнуцца размаўляць на ёй ідэальна. І мне хацелася б, канешне, размаўляць нармальнай беларускай мовай. Але кожны раз, калі я саджуся за монтаж відэа, я заўважаю все свае памылкі, іх мільярд,
І праблема не ў саміх памылках, а ў тым, што яны, на жаль, не выпраўляюцца. Я не развіваю сваю беларускую мову, і у мяне шчыра на гэта... Ну, я хочу сказаць, што ў мяне няма на гэта часу, але я думаю, што людзі могуць з гэтым быць не згодны, таму што ёсць мільярд варыянтаў, як можна падтрымаць сваю мову. Напрыклад, чытаць проста. База, відавочна, у мяне ёсць, але не хапае слоўнікавага запаса. Можа, нейкай граматыкі, не ведаю. Всё. Какашечки убраны. Працягваю. Канешне, я турбуюся за тое, што разбаўляць это нормально у мяне не атрымліваецца. Мяне гэта бесіць. Але як ёсць, ведаеце, я не тое, каб сабе за гэта ругаю, таму што ёсць прычыны. Я жыву ў эміграцыі, і мне патрэбна, на жаль, цэлых две іншых мовы, каб выжываць. Мне патрэбна польская мова, каб жыць у Польшчы, і ангельская мова, каб працаваць. І вось ужо той час, калі я дакладна разумею, што пора развіваць гэтыя две мовы, просто ўжо прыйшоў час. Абедзве гэтыя мовы я ведаю на нейкім узроўні, якога мне на дадзены момант хапае, але мне вельмі хочацца валодаць гэтымі мовамі як мага лепей. У мяне ёсць нават мары, я б сказала. У мяне ёсць мара ведаць ангельскую мову на якім проста неверагодным узроўні. Для гэтага трэба папрацаваць, і гэта патрэбна паставіць у прыярытэт. Тут проста нібыта не хапае месца для беларускай мовы, на жаль. Магчыма, вы скажаце, што чаму не пачытаць там кніжкі, стацці чытаць на беларускай мове і так далей. Усё гэта, канешне, можна рабіць, але кожны раз, напрыклад, калі я думаю пра кніжкі, я думаю, трэба на ангельскай пачытаць. Мяне вельмі плотна стаіць уже нейкая такая вось устаноўка, што мне патрэбна развіваць ангельскую мову. Вось, і я ведаю, што для гэтага трэба рабіць у маім выпадку, чаго дакладна мне не хапае. Але на беларускай хацелася б таксама нармалёва размаўляць. Не ведаю, да чаго мяне могуць прывесці гэтыя ўсе думкі. Ладно, сябры, проста захацелася ўсё ж такі паскардзіцца. Я нарэшце атрымала одзеж для бега, легінсы і курцец, таму адкладваць бег ужо няма проста магчымасці. Буду разбаўляць гэты шэры
суботні дзень вось таким вось лучком. Красоўкі мне таксама не сумныя. Зараз пабегім. Паслябеговое зянне. Ведаеце, мне здаецца, што чым я бліжэй да сваіх 30 гадоў, тым больш у мяне з'яўляецца нейкіх інсайдаў, такіх жыццёвых. Сёння я канчаткова асэнсавала тое, што зіма, восень, вось гэтыя цёмныя такія перыяды, у іх няма нічога страшнага, калі у цябе у галаве ўсё добра, на сэрцы спакой, і ты проста сам па сабе чалавек шчаслівы дастаткова. Не ведаю, можа, слова шчасце гэта такое трыгернае слова, але, канешне, кожны чалавек пад гэтым разумее нешта іншае для сябе. Для мяне шчасце гэта дакладна не куча грошей, яхты і безработнае багатае жыццё. Для мяне шчасце ў іншых рэчах, у нейкіх простых рэчах. Калі заўважаеш нейкія добрыя маленькія рэчы у сваім кожным дні, то думаю, што гэта добры такі самы правільны шлях да таго моманта, калі ты скажаш пра сабе, што ты чалавек шчаслівы. Мне здаецца, я яшчэ не дайшла, але я дакладна на гэтым шляху знаходжуся. Да, сказала аб тым, што я чалавек шчаслівы, і ўспомніла аб всякіх рэчах, якія, канешне, амрачаюць маё існаванне на гэтай зямлі. І не вельмі добрых рэчаў таксама хапае ў жыцці, але трэба прыймаць жыццё такім, якое яно ёсць, дзе ты можаш нешта палепшыць і дапамагчы рабіць усё, што ты можаш, а калі не можаш, то гэта жыццё такое вось рознакаляровае. Ладно, запиздзелась. Мяне чакае душ і булачка смачная. Так и у меня обязательства, и у него обязательства. На вуліцы цемра. Сёння ў нас нядзеля. Я сёння шпацыравала, паела ў бургер-кінге. Ляжу тут уже гадзіны 2 ці 3. Пагутарыла з мамай, а ўвесь астатні час глядзела YouTube. Адчуваю сабе дастаткова камфортна у сваёй талерачцы. Ну што, сябры, няма ніякай цэласнасці ў гэтага влога, таму што восень і справы нейкія ёсць вырашаць. Зараз будні дзень, я збіраюся на прабежку. З аднаго боку не хочацца выхадзіць, таму што там цёмна і холадна, а з іншага боку, неяк хацелася б размяцца, прадышацца, прабегацца, і плюс зараз мяне трохі падтряхівае ад, як вам сказаць, ад навін беларускіх. Была ў мяне зараз размова, даведалася я пра ўсякія рэчы, і зараз мяне трасе. Я думаю, што ў такім стане лепей за ўсё зрабіць прабежку ўсё ж такі.
Слезами по теле каждый раз, когда я думаю о тебе. Ну что, город Поттер, а прыгать умеете? Все будем вечно жить. Границы открыты, домой пути, паспорт начисленный.